Калі бачыш, якія выдатныя будынкі людзі ўзводзілі ў даўніну, міжволі думаеш, што яны былі больш разумныя за нас. Архітэктура. Цэлыя краіны гавораць з намі менавіта на гэтай мове, і мы можам яе разумець. Віцебская ратуша. Класіцыстычны пастамент святочнай незалежнасці Беларусі ў эпоху асветы. Цудоўны дуэт великасветскага класіцызму і вытанчанай грацыі барочнай вежы. Ратуша ўсім сваім выглядам была абавязаная усяляць упэўненасць і бязмежную павагу самасвядомаму народу. Якія сакрэты тоюць у сваіх сценах гэты велічны помнік высакароднай архітэктуры. Архітэктуры Беларусі. Першая гарадская віцебская ратуша да нашых дзён не захавалася. Яна была пабудавана з дрэва і спаленая ў 1624-м падчас паўстання гараджан супраць жорсткага уніяцкага біскупа Іасафата Кунцевіча. Ён ініцыяваў ганенне праваслаўнага насельніцтва. У 1644 годзе ва ўзнагароду за заслугі падчас вайны з Расіяй кароль Польшчы і князь ВКЛ даў дабро на аднаўленне органа самакіравання. Ратуша уяўляла сабой прамавугольны ў плане двухпавярховы будынак з высокім чатырохсхільным дахам. Завяршалася васьміграннай назіральнай вежай. Цокальны і першы паверхі былі цаглянымі. Другі паверх і дах з вышкай былі пабудаваны з дрэва. Падлога цокальнага паверха і ўнутранага панадворка была вымашчаная каменнем. Аднак канкрэтнага знешняга выгляду і малюнка фасада ратуша не мела ніколі. Да пачатку 19 стагоддзя будынак 4 разы выгараў дашчэнту і зноўку ўзводзіўся. Віцебская ратуша, нават страціўшы наўпростую функцыю збора членаў магістрата, заставалася карыснай для Віцебска. Перш за ўсё таму, што пераважна драўляны горад меў рэгулярныя праблемы з агнём. І Віцебская ратуша, як і любая іншая, была дамінантай, адпаведна, з яе было бачна небяспеку у любым кутку горада. Адсюль і такая назва, нават сярод віцебчанаў да гэтага часу кажуць, што каланча, так называюць Віцебскую ратушу. Кажуць, што гэта якраз адсылка да таго, што было ў 19-м, пачатку 20-го стагоддзя. Выкарыстанне ратушы як пункта, як вежы для назірання за горад. Адсюль можна было далей лёгка падаць сігнал пра небяспеку і ратаваць ўжо брандмейстарам горад. Новая мураваная ратуша падзяліла рыначную плошчу на дзве паловы, у бок якіх звярталіся адпаведна пярэдні і задні фасады. А ў пачатку 19 стагоддзя да паўночнага фасада будынка ратушы былі прыбудаваны двухпавярховыя карпусы, якія стварылі невялікі ўнутраны панадворак, забудаваны ў час чарговай грандыёзнай перапланіроўкі. У 1833-м на верхнім ярусе вежы быў усталяваны гадзіннік. Яго механізм па гэты дзень на месцы. Тады ж завяршальны шацёр замянілі вежкай у выглядзе ратонды і шпілем. Мы вось глядзім на ратушу, бачым яе галоўны фасад. І заўсёды і на ілюстрацыях розных, але ж гэта складаная пабудова. Ідуць карпусы ўглыб, прыбудаваны гандлёвыя пабудовы з магазінамі на першых паверхах, са складамі на другіх паверхах. Там дворык унутраны быў. Гэта ўсё працавала. І гэта была неад'емная частка гэтай ратушы. Просто мы часам не выходзім навакол і не ведаем, што там ёсць такая цікавасць. Але для людзей, якія карысталіся там 200 гадоў гэтым, яны ўваходзілі ў ратушу, праходзілі туды далі, былі ў гэтых магазінах, выходзілі на рыначную плошчу і ўспрымалі гэта ўсё цэласна.
У 1775 годзе на месцы ранейшай была пабудавана цагляная ратуша. Гэты будынак, праўда, у перабудаваным выглядзе захаваўся да нашых дзён. Першапачаткова ён быў простакутным у плане і двухпавярховым, з 4-яруснай вежай у цэнтры галоўнага фасада. Завяршалася яна невялікім шатром са шпілем. Корпус ратушы быў прадстаўлены своеасаблівым пастаментам вежы, а ўласна вежа ўяўляла сабой спалучэнне некалькіх розных па вышыні і дэкарацыі ярусаў, у якіх пераважалі тыповыя для барока увагнутыя паверхні сцен, слаістыя пілястры, карнізы і складаныя профілі. Сцяна галоўнага фасада і дагэтуль дэкаравана плоскімі пілястрамі на вышыню ўсіх паверхаў і прарэзана прамавугольнымі і лучковымі аконнымі праёмамі. Вежа мае крывалінейныя контуры, яе ярусы аддзяляюцца адзін ад аднаго складанымі карнізамі. Зрэзаныя вуглы вежы дэкараваны пілястрамі, у аснове якіх валюты. Яны надаюць будынку асаблівую урачыстасць і пачуццё раскошы, якія так характэрныя для барока і класіцызму. Для нас падзелы Рэчы Паспалітай мелі не проста сэнс, змены палітычнай карты. Гэта была яшчэ і глобальная цывілізацыйная пераарыентацыя. Мы сталі часткай расійскай імперыі, у якой не прадугледжвалася самакіраванне. Магдэбургскае права, свабода, якая цешыла шляхту і мяшчан, все гэта стала часткай гісторыі. У абставінах расійскай імперыі улада належала імператрыцы Кацярыне II, а даравальная грамата гарадам, якая быццам бы пэўную аўтаномію давала населеным пунктам імперыі, зводзілася да сацыяльнай апекі, ремонту дарог і вось такіх не вельмі, на першы погляд, прывабных сацыяльных задач. Адпаведна, Віцебская ратуша, яна у новых варунках павінна была пераўтварыцца проста у будынак, куды ўехалі асноўныя адміністрацыйныя службы тагачаснага губернскага расійскага горада. Унутранае аздабленне будынка сучаснае, зробленае ў 80-х гадах 20-го стагоддзя. Калі ратуша перадавалася ў маёмасць краязнаўчага музея, была канчаткова знішчана арыгінальная планіроўка, за выключэннем памяшканняў цокальнага паверха і сутарэнняў. Перакрыцці першага паверха трымаюцца на цагляных скляпеннях, выкананых у тэхніцы кладкі елачкай. Крыжападобнае сутарэнне складаецца з 4 распалубак, што сходзяцца ў сярэдзіне памяшкання. Усе гэтыя скляпенні звычайна перакрываюць квадратную ці блізкую да квадратнай прастору і утворваюць цэнтральную кампазіцыю. Распалубкі ў іх служаць не толькі элементамі канструкцыі, але і арганічнай часткай агульнай архітэктурнай кампазіцыі. Іх размяшчэнне, лік, памеры падпарадкаваныя адзінаму рытму. Такія скляпенні цалкам абапіраюцца на сцены, раўнамерна пераносячы нагрузку паверха па ўсім перыметры корпуса будынка. Другая палова 18 стагоддзя для архітэктуры Беларусі праходзіць пад знакам віленскага барока. Віленскае барока, калі хочаце, гэта ўжо трэцяя ступенька ў эвалюцыі гэтага стылю, калі ён набыў максімальную колькасць мясцовых рысаў. Віленскае барока, у адрозненні ад барока, напрыклад, у Італіі, Іспаніі, было больш халодным, паўночным, вытанчаным, то бок не было кроку у накірунку ракако і пампезнасці і пышнасці, наадварот, досыць халодна, падкрэслена, стрымана. Стылі барока і класіцызм сталі непасрэдным развіццём ідэй 17 стагоддзя, пачатку новага часу. Стыль барока быў закліканы прадэманстраваць раскошу і багацце. Яму ўласціва падвышаная эмацыйнасць, дынамізм, ірацыяналізм і экспрэсія, у той час як для класіцызму характэрны ўвасабленне лепшых узораў антычнасці і высакародная прастата. Барока трансляваў параднасць і напышлівасць, прасторавыя ілюзіі, што скажаюць прапорцыі будынка, а класіцызм раўнавагу, гарманічнасць прапорцый і функцыянальнасць. Што датычыцца класіцызму, вось гэты пласкасны фасад, які мы бачым, унізе зроблены зараз,
И он с 19 века пришел уравноваженный, такая силовая композиция, направо-налево, однолькова. Усё з ім зрозумів. Мне крышку шкада, вядома, што трэці паверх з'еў пачатак гэтай вежы. Вот цікава было, як яна там, гэта вежа вырастала з гэтых двух паверхаў і ішла надалей. А вежа гэтая асаблівая. Тут плоская, а вежа, яна не мае плоскіх сценаў. Яны вогнутыя. Але, калі вогнутая сцяна, дык што ж будзе на вуглу? І тут вогнутая, і востры вугал. І што робяць майстры? Яны зразаюць вастрыню гэтага вугла, і там такія плоскія кавалачкі сцяны. Мне здаецца, там пілястрачкі ёсць такія на гэтых. Ну, такі элемент, які замацоўвае, потому што, ну, ўсё ж такі па флангам нешта павінна быць. Якія тут карнізы трымаліся. Барочныя карнізы, мы іх называем крапаваныя. То есть яны трошки вот ідзе карніз, потом пошла заглыбленне, потом яно адразу пошло наверх. А это узбагачае формы, потому что тое ж сонейка по-рознаму тені атрымліваецца, по-рознаму адкідваецца. І увесь час гэты фасад жыве, бо тені рухаюцца по гэтаму фасаду. І розная вышыня гэтых ярусаў, розныя памеры апон тут. Усё гэта працуе на вобраз, які павінен быць. Характэрныя дэталі барока – гэта багатая ляпніна, вычварныя ўпрыгажэнні, балкончыкі і эркеры. А яшчэ вялікая колькасць раскраповак. Гэта калі адрэзак сцены вылучаецца наперад або назад з усімі часткамі зверху данізу. Прыкметамі барока таксама з'яўляецца багатая колеравая палітра ад смарагдавага да бардо, хоць усё ж самым папулярным спалучэннем з'яўляецца белы з золатам. Ну а калі вы бачыце мноства круглых калон, строгую геаметрычнасць планіроўкі і сіметрыю, пры гэтым ніякіх завіткоў, узбітых вяршкоў, зморшчын і іншых архітэктурных празмернасцяў, то гэта класіцызм. Акрамя выдатнай камбінацыі класіцызму і барока, Віцебская ратуша увабрала ў сябе лепшыя элементы дэкору гэтых архітэктурных напрамкаў. Але не выпадкова. Падчас чарговай рэканструкцыі змяніўся знешні выгляд. Дабудаваныя трэці паверх і цяжкі мінімалісцкі франтон кардынальна змянілі і парушылі першапачатковыя ідэальныя прапорцыі ратушы. Зніклі лёгкасць і грацыёзнасць. Порцік прыбудаваны да галоўнага ўваходу і паўцыркульныя вокны надалі ратушы масіўнасці, а агульны выгляд набыў рысы пагрозлівай праматы. Архітэктарам давялося выкручвацца. Другі паверх будынка упрыгожылі і два балконы з ажурнымі парэнчамі. Гэта ўсё было зроблена з адной толькі мэтай – згладзіць відавочную масіўнасць будынка і надаць ратушы большай лёгкасці, велічнасці і урачыстасці. Трэба ўлічваць месца, якое яна займае. Месца ў горадабудаўнічай сітуацыі. Вуліца на падыходзе да гэтага ўзвышша, дзе раней рынак быў, усё, яна замыкае гэту ось. І для замыкання вежа вельмі падыходзіла, але ў кантраст да яе вось такое плоскасное вырашэнне гэтага фасада вельмі пасавала. У гады Другой сусветнай вайны на пляцоўцы перад ратушай знаходзілася шыбеніца, на якой былі пакараныя многія віцебскія партызаны і падпольшчыкі. У 1997 годзе, у год 400-годдзя ратушы, на галоўным фасадзе будынка быў усталяваны двухметровы бронзавы герб Віцебска. Аднак у пачатку цяперашняга стагоддзя будынак ратушы ў апошні раз падвергнуўся рэстаўрацыі. Герб пры гэтым быў зняты з фасада, а пасля рамонту на месца не павярнуўся. Цяпер ён знаходзіцца ў фае. Жывы час суправаджаў ратушу на працягу ўсёй яе легендарнай гісторыі. І будзеш яна ззяць далей неверагодным помнікам нашага розуму і самадастатковасці.